Прывітанне, сёння я ў Любонічах. Якія прыгожыя гарбузы павырасталі. Сабаку, пэўна, па гэтым іржышчы цяжкавата бегаць, таму што яна коле яму лапы. Тузя, як ты? Уцёк. Якія хорошенькія, цікаўныя кароўкі і цяляткі. Хорошенькія. Зараз я іду па вёсцы ў Ласавічы. А па левы бок відаць ужо вёска Курганы. А далей адкрыецца від на возера, якое з'яўляецца насамрэч любоніцкім вадасховішчам. Ціхі вечар на любоніцкім вадасховішчы. Хадзем, Тузік, на масткі. Хадзем? Ну, хадзем, не бойся. Давай сюды, Тузя, залазь. Ой, малайчына.